Ой, ну як, Топочка, не віддать ще нашого Тьоми? Ні, не віддать. Ай-яй-яй-яй-яй. І де ж він до гэту? Ой, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Привітання, сябри. Ага. А нашого Тьоми все няма. Ага, мы уже вельми так хвалюемся. О, нават сердце прихопило. Доброго усім вечора. Ой, Тёмочка, нарешті. Ну, привітання. Тьома, салют, а ти де подівся? Ми з дядулем Добродієм не ведали, що і думати. Чому? Я ж вам, дядулечка, повідомлення ще раніцею відправив. Де? Так, ага, зараз поглядим. Ой, сапраўды, а я пропустил. А що там ён написав? Так, я с сябрамі і з іх бацькамі еду на экскурсію у Нясвіжскі палац. Не хвалюйцеся, буду вечарам. Вось, я папярэдзіў. Проглядач трэба прапушчанае паведамленне, дзядулечка. Ой, прабач, Тёмачка, буду уважлівей надалей. Дык ты у Нясвіжскім палацы быў? Ага. Ой, цудоўна, а чорную панну там выпадкова вы не сустракалі? Ой, а хто гэта? Чорная панна. Ёсць такое паданне пра Нясвіж, што нібыта па ягоных калідорах начамі блукае прывід чорнай панны, княжоўны Барбары Радзівіл, якая там калісьці жыла. Ой. Не палохайся, Топа. Мы яе ўсе разам з сябрамі шукалі, да і не знайшлі. Ой, можна смела ехаць у Нясвіж і не баяцца ніякіх прывідаў. Ух, гэта добра. Затое колькі мы цікавага там пачулі і ўбачылі. Дык ты нам і раскажы, Тёмачка. Так, нам вельмі цікава. Добра. Ага. З чаго толькі пачаць? Давайте па чарзе. Так. Спачатку пра саму нашу Беларусь. Так. Вось вы ведаеце, што нашу краіну называюць блакітнавокай прыгажунай? Так, бо ў нас шмат надзвычайна прыгожых азёраў. А яшчэ зямлёй пад белымі крыламі, бо сімвал Беларусі белы бусел. О, як наш буслік. Вядома, як наш буслічак. Усё правільна. А 100 гадоў таму ў Беларусі была яшчэ адна прыгожая назва – краіна замкаў і палацаў. Так, бо іх сапраўды было вельмі многа, і кожны унікальны па-свойму. Ух ты! На жаль, большасць іх разбураная падчас мінулых войнаў. Але многія паступова адраджаюцца. Ага. І адзін з такіх адноўленых будынкаў – Нясвіжскі замак. Так, За надзвычайную прыгажосць горад Нясвіж і ягоны замак называлі маленькім Парыжам, і належаў ён князям Радзівілам, якія сваім багаццем і ўладаю не саступалі нават каралям і царам. а я дадам яшчэ вось што. Нясвіж упершыню згадваецца ў сярэдзіне 15 стагоддзя. Это амаль 600 гадоў таму. Як даўно! Так, і замак гэты быў тады драўляны. Правільна. Але ўжо праз 100 гадоў па загадзе Мікалая Крыштафа Радзівіла сіродкі пачалі ўзводзіць новы замак. Ужо мураваны, велічны, аточаны вадаёмамі з усіх бакоў. Ён стаяў амаль як на востраве. Нездарма ён лічыўся адным з самых магутных замкаў у вялікім княстве літоўскім. Будынак зачароввае яшчэ і здалёк, калі толькі да яго падыходзіш. Вакол разглядаюцца велічныя паркі. Так. Яны цягнуцца абапал вадаёмаў, якія абкружаюць замак і надаюць яму незвычайную прыгажосць. А калі набліжаешся, то нібыта трапляеш у казку. Здорова! Унутры раскошныя залы і пакоі. Уяўляю, якія балі там праходзілі. Ой, адкрыю вам сакрэт. Ага. Калі я гуляў па ягоных залах, увесь час уяўляў сябе князем у прыгожых строях.
А что? Тобі б я не пасавала. Ось дякую вам на добрым слове. Тёмочка, рассказывай далей. Ага. А яшчэ у Нясвіжскім замку шмат цікавых калекцый. Партрэтная, карцінная галерэя, каля 1000 палотнаў. Ого! Унікальныя зборы даспехаў, зброі, знакамітых слуцкіх паясоў, манет, бібліятэка на 20 000 томов. О, я б хотел примерить доспехи и шлем, як рыцары. Ой, подрасти яшчэ, рыцар ты наш. Ты у іх патонеш яшчэ. Дарэчы, а вы ведалі, што наш Нясвіжскі замак настолькі унікальны, што ўключаны ў спіс сусветнай спадчыны? Не, я, мусіць, гэта прапусціў. Значыць, ён каштоўны для ўсіх людзей у свеце? Ну так. Цяпер усе гэта запомнім. О, тады не дзіва, што ён такі папулярны сярод турыстаў. Ага, а я ведаю яшчэ адзін сакрэт замка. Ходите бліжэй. Подземныя хады. Где? Просто под самим замком яны хаваюць шмат таямніц. Паводле паданняў, частка нясвіжскіх скарбаў, якія зніклі яшчэ 200 гадоў таму, да гэтага часу не знойдзеныя. Ага. Дык можа яны ў тых падземных хатах прыхаваныя? Можа Ой, так. дзядуля добрадзейны. Хацеў я пра хады і скарбы гаварыць, а вы ўсё расказалі. А чаму ж ты не хацеў? Бо цяпер топа раскажа Яне, а тая бушліку, і яны там усё дагары нагамі перавернуць. І перавернем, не сумнявайся. Хутчэй туды скарбы шукаць, пакуль хто іншы не знайшоў. Ну, вось пачалося. Не хвалюйся, Тёмачка, калі знойдуць і цудоўна. Калекцыя нясвіжскіх скарбаў толькі папоўніцца, таму няхай сабе шукаюць. О, чуў? Наперад! Стоп! Не сёння. Ноч набліжаецца, якія ж падземныя хады. О, а раптам чорная панна якраз там хаваецца. А, ну добра. У наступны раз тады пашукаем. Вы со мной? Вядома, аднаго мы цябе не адпусцім. А пакуль мы яшчэ тут, давайте мультик глядзець. Давайте. Ну вось, сябры мае, час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Заўтра рыхтавацца да пошукаў скарбаў Нясвіжскага замка. Усё, топа, спаць. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры! Добрай ночы, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай,
и засынай. Баю-баю.